Пасяджэнне камісіі па пытаннях правядзення дзяржаўнай пагранічнай палітыкі на тэрыторыі Брэсцкай вобласці прайшло напярэдадні ў Брэсце. З падрабязнасцямі наш корэспандэнт Юрый Печур. У ліку удзельнікаў пасяджэння прадстаўнікі дзяржаўнага пагранічнага камітэта, абласной выканаўчай улады, брэсцкай пагранічнай групы, пінскага пагранатрада, ведамстваў і ўстаноў, якія ў той ці іншай ступені павінны адказваць за правядзенне дзяржаўнай пагранічнай палітыкі на падкантрольных тэрыторыях. Аб стане справ на дзяржаўнай мяжы і прыгранічнай тэрыторыі, аператыўна-службовай дзейнасці органаў пагранічнай службы і асноўных накірунках рэалізацыі дзяржаўнай пагранічнай палітыкі прысутным расказаў старшыня дзяржаўнага пагранічнага камітэта Леанід Маль. 2014 год был для нас довольно непростым и в то же время очень плодотворным. Осложнение обстановки в Украине, подготовка и проведение зимних олимпийских и паралимпийских игр в Сочи и хоккейного первенства в Минске явились для нас ключевыми событиями, показавшими, что мы способны выполнить любую задачу. Это очень важно психологически. Мы показали, особенно когда чемпионат мира был в Минске, что мы способны решить любую задачу любого масштаба. Так само говорилось об оперативно-службовой деятельности у проведения мероприемств по реализации державной пограничной политики на участках Брестской пограничной группы и Пинского пограничного отряда. Были расставлены акценты на сродках и методах выполнения усими службами и ведомствами новой редакции закона Беларуси об державной меже. Теперь у список отказных за безпеку межи уходят и такие структуры, как Державная инспекция оховы живельного и растительного света, доброхотные дружинники, мясовые выконавшие улады. Больше уваги будет надаваться и профилактической работе с населением приграничных территорий. Юрий Пешур, Тиграна Капян, областные новини, Брест.